Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. У кастрычніку пройдзе ўжо традыцыйны кастрычніцкі эканамічны форум. Але чаму мы загадзя так фактычна за месяц пачынаем размову пра гэтую сур'ёзную канферэнцыю? Таму што ўжо ад сёння фактычна стартуе гэты форум, але у такіх межах гэтага форума будуць розныя канферэнцыі праводзіцца ў беларускіх рэгіёнах, першую за ўсё у абласных цэнтрах. Таму пагаворым сёння пра кастрычніцкі форум і яго перадфорумную, так бы мовіць, частку з адным з арганізатараў гэтага кастрычніцкага форума, дырэктарам інстытута ІПМ, інстытута прадпрымальніцтва і менеджмента Александром Чубрыкам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Давайте з самага пачатку. Кастрычніцкі форум, для тых, хто можа быць не ў тэме. А што гэта такое? Ну, глядзіце, па-першае, ёсць такая адметнасць у кастрычніцкага форума, тое, што ён адбываецца заўжды не ў кастрычніка, а ў лістападзе. То бок ён, тут неяк так атрымалася выпадкова, але зараз прыгожая легенда, што кшталту вось і рэвалюцыя у нас была вялікая кастрычніцкая, а таксама ў лістападзе, значыць, па новым стылі. Ну і форум, калі ўжо кастрычніцкі, то тады трэба ў лістападзе. Вось, каб ніхто не здагадаўся. Ну, ведаеце, затое цікава, ты расказваеш усім, а задаюць пытанне, вось там, калі да нас на першую канферэнцыю ў 13-м годзе прыйшоў намеснік міністра эканомікі Зміцер Голухаў, і ён кажа, а чаму проста кастрычніцкі, а не вялікі кастрычніцкі эканамічны форум? Ну, таму тут, ведаеце, як можна сказаць, такая несур'ёзная частка, сур'ёзнае мерапрыемства. Адкуль узялася ўвогуле ідэя, неяк прыйшло разуменне з цягам часу, што ёсць даволі шмат арганізацый у, скажем, сектары такім, тое, што модна называць незалежныя эканамісты, хаця просто, скажем, людзі, якія гавораць альтэрнатыўную, магчыма, у чымсьці афіцыйнай пункт гледжання. З'явіліся ўжо трошкі іншыя умовы адносіны з боку ўладаў да такіх альтэрнатыўных пунктаў гледжання. З'явілася разуменне, што Беларусь, яна не жыве ізалявана сама па сабе, яна знаходзіцца у вялікім свеце, у рэгіёне, і трэба разумець увогуле, хто мы такія, што мы такія вось у такім глобальным кантэксце. І таму мы паспрабавалі рабіць такую канферэнцыю, на якой бы ўсё это абмяркоўвалася, як бы Беларусь у глобальным кантэксце. І галоўная ідэя — это не проста абмеркаваць, а фактычна пагаварыць пра парадак дня, што ўвогуле, якія праблемы стаяць перад краінай, якія праблемы стаяць перад светам, вось як это ўплывае на нас, і што мы з гэтым можам зрабіць. То бок это тое, што называецца Policy Conference, як бы канферэнцыя, прысвечаная пытанням эканамічнай, сацыяльна-эканамічнай палітыкі. І мы пачыналі з такой даволі невялічкага івенту, там дзесьці на 100 чалавек там з нечым, а летась агулам прыйшло больш за 500 чалавек. То бок, вось цікавасць даволі вялікая, і насамрэч, на маю думку, і вось это мы чуем ад людзей з розных арганізацый, як і з дзяржаўных, так і з міжнародных арганізацый, і ад прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці. Як бы галоўная штука — это просто не перадузята, не, скажем, не адхіляючыся ні ў адзін, ні ў другі бок, гаварыць шчыра пра тое, якія ў нас ёсць праблемы, і спрабаваць, пашукаць цікавую экспертызу, якая дазваляе паразважаць на то, як гэтыя праблемы вырашыць. Вось, власна кажучы. Я так думаю, што тут варта адзначыць, вы сказалі, што незалежныя эксперты, адмыслоўцы і гэтак далей, але важна адзначыць, што на ваш форум кастрычніцкі, які праходзіць у лістападзе, прыходзяць пастаянна даволі высокага рангу беларускія чыноўнікі, міністры, намеснікі міністраў, прадстаўнікі прэзідэнцкай адміністрацыі, МЗСу і гэтак далей. З аднаго боку, з другога боку там і МВФ, вам, калі ласка, прадстаўнікі, і еўрапейскіх розных сур'ёзных фінансавых эканамічных структур і гэтак далей. Ці атрымліваецца наладзіць дыялог паміж вось двумя гэтымі суполкамі, афіцыёзнымі
і прадстаўнікамі незалежнай Ну, вы экспертнай. ведаеце, гэты дыялог, ён насамрэч ён ніколі не знікаў, ён заўжды адбываўся, таму што тыя арганізацыі міжнародныя, якія тут працуюць, яны ж працавалі заўжды менавіта з афіцыйнымі органамі ўлады. Але гэта ўсё заўжды адбывалася як бы, ну так трошки кулуарна. То бок, ну, былі нейкія закрытыя мерапрыемствы, проста афіцыйныя перамовы і гэтак далей. А адкрытага дыялогу такога было вельмі мала, ён абмяжоўваўся фактычна нейкімі прэс-канферэнцыямі і ўсё. А тут, ну, вы ведаеце як, просто ну, як неяк выспела сітуацыя. Людзі, вось, мяркуйце самі, на першую канферэнцыю до нас прыйшоў намеснік міністра эканомікі. Это быў, ну, вось, найвышэйшы ўзровень. Ён наш сябра даўні, вось, Зміцер Голухаў. Ну, так, зараз уваходзіць... Не, ну, ён фактычна па-сяброўску до нас прыйшоў. Ну, былі людзі такога сярэдняга ўзроўню, але, ну, это была так хутчэй цікавасць, а што это такое? А на наступны год до нас ужо прыйшоў Мікалай Геннадзевич Снапкоў, які быў на той момант міністрам эканомікі. Тады на наступны год прыйшоў до нас Ермалович Максим, які быў тады намеснікам міністра фінансаў. Вось, ну і ведаеце, вось я ўжо жартую, што першы раз, калі Ермалович до нас прыйшоў, быў намеснікам міністра фінансаў, другі раз, калі до нас прыйшоў першым намеснікам міністра фінансаў, ну і мы, дасць Бог, і на гэтым годзе ён будзе ў нас, вось ён ужо будзе міністрам фінансаў. Ну вось, не, бачыце, это як бы не шкодна удзельнічаць у кастрычніцкім форуме. А можа нават і карысна. А можа нават і карысна, але, ну, разумееце як, з аднаго боку, ну, мы чуем улады звычайна праз нейкую афіцыйную, раней прынамсі, праз афіцыйныя сродкі масавай інфармацыі, такія сухія фразы, вельмі афіцыйная пазіцыя. Тут чалавек гаворыць, ён хаця і гаворыць афіцыйную пазіцыю, але ён гаворыць і для людзей у першую чаргу. Ён накіроўвае гэта грамадству, як бы сігналы грамадству, што мы збіраемся рабіць, як мы бачым сітуацыю. І што самае цікавае, вы ведаеце, вось асабліва это было відавочна, вось пачынаючы з 15-го года. Немагчыма сказаць, што вось ёсць там нейкія там разнагалоссі паміж афіцыйнай пазіцыяй, там афіцыйнымі прадстаўнікамі і міжнародным валютным фондам, сусветным банкам і там нейкімі людзьмі, якія рабілі рэформы ў краінах рэгіёну. То бок фактычна людзі пагаджаюцца па ўсіх базавых пунктах. Пытанне вось як, ну, можа палягаць у нейкіх нюансах, але як бы філасофія таго, што Беларусь, ну, мусіць рухацца вось у накірунку там таго, што вось модна называць структурнымі рэформамі, ну, это даволі відавочна для ўсіх. Пытанне просто, ну, вось пра тыя сія там нейкія адметнасці і таксама пра таймінг. Ну, то бок вось у якой паслядоўнасці, як хутка это трэба рабіць. Давайте мы пра, як кажуць, каэфіцыент карыснага дзеяння вашага мерапрыемства крыху пазней, а зараз вот звернемся да рэгіянальнага такога аспекту. З мінулага года вы ўзялі за практыку у межах гэтага форуму праводзіць такія міні-форумчыкі рэгіянальныя. Навошта гэта было рабіць? Калі ўсё адно рашэнні прымаюцца у сталіцы, калі не казаць там у Драздах, то навошта ехаць у Гомель, Віцебск і гэтак далей? Ну, насамрэч, вось, калі ты сядзіш у Мінску, займаешься макраэканомікай, то ты глядзіш на сярэднія рэчы. Што такое сярэднія рэчы? Ну, вось, ты бачыш, напрыклад, там інвестыцыі па краіне растуць. Ну, што такое растуць інвестыцыі ў сярэднім па краіне? Это ж не значыць, што яны размазаны па ўсіх раёнах, населеных пунктах. Фактычна, это значыць, што яны сканцэнтраваныя ў некалькіх буйных праектах. І вось калі ты пачынаеш займацца такім, ну, рэгіянальным узроўнем, пачынаеш апускацца трошкі ніжэй і глядзець увогуле, а дзе ж тое жыццё вось яно з'яўляецца. Ты пачынаеш разумець, што ёсць даволі шмат адметнасцяў. Не толькі там тое, што прынята казаць, што вось ёсць Мінск і ўсе астатнія. Ну так, відавочна, што Мінск, ён у вялікай ступені адарваўся ад астатніх рэгіёнаў Беларусі, хаця відавочна разрыў не такі вялікі, як там паміж, напрыклад, Масквой і астатняй Расіі. Вось, але цікавасць, ну вось, першая цікавасць была менавіта такая даследчыцкая. У 2013 годзе, таксама вось калі пачаўся вялікі кастрычніцкі эканамічны форум, мы тады ж зрабілі, калегі маі зрабілі даследаванне канкурэнтаздольнасці беларускіх рэгіёнаў, і мы аб'ехалі ўсе абласныя цэнтры, прэзентаваўшы гэтае даследаванне мясцовым уладам, там бізнесу, вось, і пра гэта нас, дарэчы, тады папрасіў Мікалай Снапкоў, ну вось калі ён быў яшчэ міністрам эканомікі, ён прапанаваў, чаму, кажа, вам не прэзентаваць это ўсё. І это была такая, ведаеце, першае разуменне таго, што, ну, па-першае, што вельмі істотна, тое, што рашэнні ўсе прымаюцца ў Менску, ну, гэта, ведаеце, як,
это як сказаць, што ўсе рашэнні ў Савецкім Саюзе прымаліся ў Маскве. Ну, вы ведаеце як, ну, ўсё ж такі рэгіён — это вялікая адзінка, там краіна тым больш вялікая адзінка. Это немагчыма проста сканцэнтраваць усе рашэнні ў руках аднаго чалавека там ці невялікай групы лиц. Усё роўна вялікая ступень свабоды існуе на месцах. І на раённым узроўні, на абласным узроўні. І галоўнае адрозненне ад Мінска тое, што вось, ну, это адставанне ўсё ж такі яно, ну, маю на ўвазе ва ўзроўні развіцця эканамічнага, яно існуе ўсё ж такі і ва ўзроўні дыялогу, які адбываецца на, ну, скажем, у тых самых абласных цэнтрах. Ён існуе, ёсць пляцоўкі, афіцыйныя пляцоўкі, неафіцыйныя пляцоўкі, але ўсё ж такі это больш зноў жа такі, ну, адасобленыя рэчы. То бок там, ну, улада, бізнес, грамадзянская супольнасць. Зараз это ўсё ж такі, ну, больш хутка адбываецца, але ўсё роўна яшчэ ўзровень не такі, як у Менску. І это адна частачка. Другая частачка ў тым, што калі менскія ўлады штосьці думаюць пра рэгіянальную палітыку, то, ну, было б добра разумець увогуле, што там адбываецца на месцах. Было б добра чуць голас грамадзянскай супольнасці рэгіёнаў, бізнесу рэгіёнаў. І зараз шмат робіцца і афіцыйнымі ўладамі ў гэтым накірунку, там ствараюцца розныя там рады па развіццю прадпрымальніцтва і гэтак далей. Але вось, ну, нам падалося цікавым, а чаму не паспрабаваць зрабіць такія, ну, вось уже пад брэндам кастрычніцкага форума мерапрыемствы на месцах, прытым не нам рабіць. Першы год рабілі это мы яшчэ самастойна. Зараз у нас уже ёсць партнёры у кожным абласным цэнтры, ёсць арганізацыя грамадзянскай супольнасці мясцовая, якая зараз фактычна бярэ на сябе арганізацыю такіх мерапрыемстваў. І пакуль мы яшчэ вязем туды, ну, даволі вялікую частку сваёй экспертызы, але на маю думку это ўсё ж такі мусіць быць выспець як цалкам мясцовае мерапрыемства, куды відавочна можна запрашаць людзей з Менска, людзей там з навакольных краінаў ужо па жаданні, па фінансавых магчымасцях і па іншых магчымасцях. То бок, вось, ну, гэта даволі цікавы досвед, які дазваляе таксама адкрыта камунікаваць. Грамадства мясцовае будзе разумець увогуле, што адбываецца, якія праблемы, як збіраюцца рашаць. І больш за тое, вось звярніце увагу, мы робім усе это нашы мерапрыемствы рэгіянальныя у супрацоўніцтве з Міністэрствам эканомікі, з навукова-даследчым эканамічным інстытутам Міністэрства эканомікі. І гэта, ну, для нас это вельмі істотна, і это карысць і міністэрству, і навукова-даследчаму інстытуту, таму што яны маюць магчымасць пагаварыць з даволі вялікім колам людзей, пачуць іх зваротную сувязь, ну і фактычна карэктаваць рэгіянальную палітыку з улікам таго, што яны пачулі новага. Вы, ну, скажем так, похвалились, что тут у Минску на вашем мероприемстве приходят там министры, наместники это министров. Вы похвалили. Ну, добре, я похвалил вас. И так далее, высокие такие чины. А у рэгіён даязджаюць вось гэтыя людзі, скажем так, з буйнымі зоркамі на пагонах? Вы ведаеце, нам, ну, па-першае, прадстаўнікі альбо інстытута, навукова-даследчага інстытута Міністэрства эканомікі, як намесніца дырэктара вось з намі летась ездзіла, і ў гэтым годзе таксама яна будзе з намі ў частцы рэгіёнаў. Ці прадстаўнікі Міністэрства эканомікі, яны заўжды там бываюць. Весці туды намесніка міністра ці там міністра, гэта не мае сэнсу, таму што, ну, разумееце як, гэта мясцовае мерапрыемства. Калі яны вырашаць там пазней, калі это дзесьці зможа развіцца, дзесьці, магчыма, не зможа развіцца, калі яны вырашаць запрасіць які заўгодна ўзровень, чаму не? То бок пытанне ў тым, зараз карысць менавіта ў тым, каб маглі людзі вольна абмеркаваць тыя тэмы, якія іх цікавяць. І тут прысутнасць нейкай такой, ведаеце, вялікага там, ну, адказнага дзядзькі там ці цёткі там з цэнтру, яна можа толькі пашкодзіць, ну, у пэўным сэнсе, таму што ўсё ж такі людзі пачынаюць так з аглядкай гаварыць пра гэта. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях Александр Чубрык, Зміцер Лукашук у студыі. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Слухайце, мы будем говорить про региональные форумы Кастрычніцкага форуму. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё.
Еврорадио. Новины наша справа. 13:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткий информационный выпуск новинаў. У Мінску на Кастрычніцкай плошчы сёння затрымалі апазіцыйную актывістку Ніну Багінскую, перадае Радыё Свабода. Жанчына стаяла каля выхаду з метро і трымала плакат пра дэкамунізацыю Беларусі. Неўзабаве да яе падышлі два мапаўцы. Адзін з іх кудысьці затэлефанаваў. Праз некалькі хвілін пад'ехаў сіні мікрааўтобус, куды і пасадзілі Ніну Багінскую. Мы высвятляем падрабязнасці, якія будуць з'яўляцца на еўрарадыё.фм. Беларусь настойвае, каб Расія захавала аб'ёмы паставак нафтапрадуктаў. Пра гэта журналістам заявіў віцэ-прэм'ер Ігор Ляшенко, які раней узначальваў канцэрн «Белнафтахім», перадае Белта. На мінулым тыдні расійскія чыноўнікі заявілі ў СМІ пра нерэнтабельнасць паставак нафтапрадуктаў у Беларусь. Тым часам, па словах Ляшэнкі, пастаўкі нафты пад сумнеў ніхто не ставіць. Па ягоных словах, напярэдадні працоўнай сустрэчы Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна, якая адбудзецца 21 верасня, ідзе адпрацоўка тэмаў, разумення пытанняў. Другі месяц у Мінску працягваюцца судовыя паседжанні па крымінальнай справе аб гібелі 21-гадовага салдата тэрміновай службы Александра Коржыча у вучэбным цэнтры ў Печах. Абвінавачванне прад'яўлена 3 сяржантам. Сёння ў судзе дапытваюць сведак, якія ляжалі з Коржычам у медроце. У цяперашні час пракурор апавяшчае 9-й том па гэтай справе. Онлайн суда на еўрарадыё.фм вядзе наша журналістка Наста Бойка. 10 фільмаў і 1 серыял плануецца агучыць па-беларуску да канца гэтага года ў рамках праекта «Сіні вока» на канале voka.tv. На гэтую тэму запрашаю больш чытаць на еўрарадыё.фм і заставацца на нашых хвалях. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І мы працягваем размаўляць з дырэктарам даследчага цэнтра Інстытут прыватызацыі і менеджменту Александрам Чубрыкам пра Кастрычніцкі эканамічны форум, які пройдзе ў лістападзе. Але ўжо фактычна ад сёння ён, Александр, выпраўляецца ў рэгіёны. Першы прыпынак, я так разумею, Гомель, дзе будуць такія рэгіянальныя, ну, можа быць, не будем говорить мини-форумы, а для рэгіёнаў это нормальные будут, да, нормальные конференции. Александр, вот я читаю. Мэта ўвогуле, калі казаць пра Кастрычніцкі форум, гэта паспрабаваць знайсці такой адказ на пытанне разам і чыноўнікі, і высокія там нейкія з дзяржаўных інстытутаў людзі, і незалежныя эксперты адказаць на пытанне, як бы рэфармаваць беларускую гаспадарку і зрабіць яе больш эфектыўнай. Як вы думаеце, вот ўсё ж такі гэтыя канферэнцыі ў рэгіёнах, яны павінны даць адказ на пытанне, вот, што рабіць у рэгіёне, ці там, скажем, рэгіёнам патлумачыць, што ж ўсё ж такі хоча ад іх Мінск, якія ён тут праграмы нібыта развіцця складае. Ці вы чакаеце, што, можа быць, рэгіёны падкажуць Мінску, як ўсё ж такі рэфармаваць нашу эканоміку? Ну, насамрэч, вы ведаеце, такое пытанне, якое нярэдка задаюць пра розныя мерапрыемствы, але глядзіце, вось, ну, для мяне была калісьці такая навука. Я удзельнічаў в адной праграме ўжо бізнес-школы ІПМ, на якую прыходзілі розныя бізнесоўцы, ну і праграма была па стратэгіі. І адзін з іх сказаў, што вы ведаеце, у мяне няма ніякіх праблемаў, там, бо хтосьці казаў, што падышоў да неабходнасці мяняць стратэгію. А ён сказаў, у мяне ўсё добра, там бізнес, все развіваецца, ўсё класна. Але, кажа, я некалькі год таму вось на нейкіх там курсах бізнес-адукацыі ў бізнес-школе пачуў адну ідэю, якая, значыць, падштурхнула мяне да ідэі, дзякуючы якой я зарабіў шмат грошай. Вось дыялог, ён менавіта пра гэта. Не абавязкова падпісаць нейкі мемарандум. Ну якая карысць ад мемарандумаў, якія падпісваюцца пасля ўсялякіх канферэнцый, ці супольныя заявы і гэтак далей. Пытанне ў тым, што людзі, калі яны гавораць адзін з адным, слухаюць адзін аднаго, яны
першае, атрымліваюць нейкую інфармацыю да роздуму, якая дазваляе ім больш эфектыўна займацца сваімі справамі. Па-другое, яны могуць прапанаваць штосьці канкрэтнае. Па-трэцяе, яны проста прыемна правялі час і, можа быць, там дабрэйшымі ўвайшлі ў наступны працоўны дзень і штосьці лягчэй у іх пайшло і адбылося. Мемарандума не будзе, не чакайце. Разумееце як, мемарандум, па-першае, заўжды ў нас ёсць такая частка дыскусійная панель, а галоўная ідэя якой проста абмеркаваць праблемы, прапанаваць нейкі там набор рашэнняў, але не то, што гатовых рашэнняў, а проста ідэяў. А ўжо паколькі прысутнічаем, і мы ёсць там, і прадстаўнікі Міністэрства эканомікі, это ўсё нейкім чынам апрацоўваецца, як быў такі там, кароткі аналіз, і далей ўжо выкарыстоўваецца пры распрацоўцы нейкіх дакументаў. Але галоўнае, я ж кажу, нават не гэта. Галоўнае тое, што для людзей это робіцца патрэбным. Людзі адчуваюць карысць ад таго, што яны гавораць адно з адным. Не тое, што яны кожны хаваюцца да апошняга, покуль не прынялі рашэнне. Адныя не ведаюць, чаго чакаць ад другіх, а другія не ведаюць, як першыя на это адрэагуюць. А менавіта яны это абмеркавалі, адкрыта абмеркавалі, убачылі рэакцыю з боку грамадства. Таму што, разумееце, як у чым, напрыклад, чаму я ўвогуле не зразумеў таго, што адбывалася з Тутбаем, то бок это цалкам нелагічна было з боку ўладаў. Гэта крыніца, дзякуючы якой ты можаш ведаць рэакцыю грамадства на розныя ініцыятывы. Некая Белта, ніякая там савецкая Беларусія, яна не з'яўляецца такой крыніцай, таму што яна не мае такога ахопа. А тут ты бачыш, якая тэма цікавіць людзей, як яны яе абмяркоўваюць, хаця я не бяру нават абмеркаванне пра форуму. То бок, што знаходзіць водгукі? Ты можаш фактычна карэктаваць сваю пазіцыю дзяржаўную афіцыйную. Тут тое самае, калі ты адкрыта гаворыш, сродкі масавай інфармацыі пра гэта пішуць, ты бачыш рэакцыю з боку людзей, ты бачыш рэакцыю з боку бізнесу, які прыйшоў. Это пра карысць да ўладу. А з боку бізнеса ты чуеш пра нейкія рэчы, як разумее сітуацыю мясцовую ўладу, як разумее сітуацыю там менскі чыноўнік, як бачыць сітуацыю там нейкі мясцовы эксперт, менскі эксперт. І у цябе ў галаве нейкі там атрымліваецца просто карціна таго, што адбываецца ў рэгіёне, ў эканоміцы, там у свеце, можа быць. То бок это дазваляе табе больш эфектыўна прымаць рашэнні, калі там уже так суха пра это казаць. Але карысць ад такіх мерапрыемстваў, яна менавіта ў этом, на маю думку. Давайте калі карысць пра мерапрыемстваў і суха ці не суха казаць. Калі браць леташні кастрычніцкі форум, на ім былі прадстаўнікі таго ж самага міжнароднага валютнага фонду. Яны расказвалі пра супрацоўніцтва з Беларусю, пра планы з супрацоўніцтва, пра праграмы, якія яны там сумесна плануюць рабіць. Прысутнічаў на гэтым форуме, як вы толькі што сказалі, на той момант першы намеснік міністра фінансаў спадар Ермалович. І сёння мы чытаем заяву спадара Ермаловича пра тое, што мы тут, оказывается, не сышліся ў меркаваннях па пэўных аспектах супрацоўніцтва з МВФ, і таму адмаўляемся ад супрацоўніцтва з ім. Скажіце, што, скажем, у нефармальнай абстаноўцы і ў фармальнай абстаноўцы падчас таго ж самага форуму нельга было вырашыць усе гэтыя пытанні? Разумееце, это даволі складаная і доўгая гісторыя нашых апошніх перамоваў з міжнародным валютным фондам, прытым, такая як бы навука ўжо жыцця яна ёсць, яна ў тым, што не заўжды тое, што падаецца кепскім на першы погляд, такім з'яўляецца. Магчыма, это на нейкую карысць. Глядзіце, я зараз паспрабую расказаць тут сваё бачанне каротка. Па-першае, тое, што сказаў Ермалович, ён сказаў не пра тое, што адбываецца зараз, тому што зараз тут не мае МВФ і няма перамоваў. Ён яшчэ раз расказаў чарговы раз пра тое, што адбылося там летась. Калі Беларусь фактычна адмовілася працягваць перамовы з міжнародным валютным фондам, таму што не сышліся ў нейкіх там нюансах разумення таго, як рабіць эту праграму рэформу. Але мяркуйце самі, 2015 год на нашай канферэнцыі выступае тады першы намеснік міністра эканомікі спадар Забароўскі, дзе прэзентуе фактычна дарожную карту рэформу для Беларусі, распрацаваную супольна з міжнародным валютным фондам, Сусветным банкам. Калі паглядзець на тую праграму, на тую дарожную карту, якую ён прэзентаваў, это такая канцэптуальная, фактычна, нейкая такая занатоўка, прэзентацыя, то відавочна, што Беларусь па некаторых накірунках даволі далёка прасунулася, асабліва ў тым, што датычыць, напрыклад, макраэканамічнай стабілізацыі. А ў нейкіх накірунках амаль не прасунулася. Это ў тым, што датычыць, напрыклад, рэформы дзяржаўных прадпрыемстваў. Але карысць міжнароднага валютнага фонда была ў тым,
што нават калі б улады самастойна распрацоўвалі гэтую праграму без усялякіх там, не ўключалі ніякіх там меркаванняў параду міжнароднага валютнага фонду, але яны распрацоўвалі гэта тады у вельмі цеснай камунікацыі з экспертамі МВФ, Сусветнага банку, ІБРР там, і гэтак далей, то бок усіх, хто быў побач. І разумееце як, па-першае, камунікацыя, усе людзі чуюць правільныя словы, яны маюць цікавыя думкі, новыя думкі, яны бачаць рэакцыю на нейкія свае прапановы. То бок гэтая камунікацыя, яна фактычна стварыла вось тое стаўленне, вось тое, такую змену філасофіі у разуменні рэформаў. Я ўсё ж такі, маё меркаванне не ў тым, што Беларусі там ніякіх рэформаў няма, не будзе і гэтак далей. Яны адбываюцца, яны будуць адбывацца, таму што это проста непазбежныя рэчы. Але пытанне ў тым, што вось адносіны з МВФ тады перамовы, яны змянілі вось это меркаванне, змянілі філасофію, яны ўмацавалі пазіцыі тых, хто, скажам, стаяў вось на баку таго, што трэба мяняць шмат якія рэчы ў эканамічнай мадэлі. Давайте я патлумачу. Вот вы казалі пра тое, што нейкія рэформы праводзіць у Беларусі. МВФ хацеў, каб мы больш сціслыя тэрміны праводзілі гэтыя рэформы. Наш урад кажа, што гэта можа выклікаць шок у грамадства, мы гэтага не хочам, і таму давайте расцягнем. Вот не сышліся па тэрмінах. То есть вы ўсё ж таки кажаце пра тое зараз, што была эта вот прэзентацыя, пачулі, скажем так, грамадства і экспертаў рэакцыю на гэтыя тэрміны, і наш бок вырашыў, што ўсё ж таки трэба... Тут разумееце як, я думаю, што тут больш складана, таму што перамовы ўсё ж такі ішлі амаль 2 гады. За гэты час, разумееце як, МВФ, ён у шмат якіх краінах ён прыходзіў заўжды з нейкімі гатовымі рэцэптамі, якія былі на пачатку 90-х гадоў. Беларусь зараз і Беларусь 90-х гадоў это цалкам дзве розныя краіны. То бок МВФ таксама адаптаваў свае падыходы з улікам таго, што тут адбываецца. Насамрэч, якая сітуацыя ў эканоміцы, у грамадстве і гэтак далей. Але глядзіце, у чым праблема? Вось простая рэч. Напрыклад, мы пачынаем рэформу сектара дзяржаўных прадпрыемстваў. Хто можа адказаць дакладна, колькі людзей мусіць быць звольнена з гэтых прадпрыемстваў, колькі прадпрыемстваў закрыецца, якія наступствы для бюджэта, якія самыя галоўныя сацыяльныя наступствы, якія наступствы для ўразлівых рэгіёнаў. Это вельмі складаная рэч. То бок сапраўды это, каб на гэта рашыцца, это ўжо такая вельмі вялікая адказнасць. Таму відавочна беларускі бок патрабаваў для сябе, прынамсі унутрана патрабаваў больш часу. Магчыма, ён не патрабаваў яго наўпрост ад МВФ, таму што МВФ трохі здзівіўся, калі мы фактычна адмовіліся ад перамоваў пасля 2 гадоў. Але дзякуючы гэтым перамовам, ведаеце, мы дасягнулі таго, чаго дасягнулі за гэты прамежак часу. Прынамсі, разумееце, калі у цябе адбываюцца перамовы, я ўжо шмат разоў казаў пра гэта, з міжнародным валютным фондам, то бок ён кажа: хлопцы, калі вы будзеце нармальную праводзіць макраэканамічную палітыку, то бок не друкаваць там нейкія грошы там пустыя, незабяспечаныя, то у вас ёсць шанец атрымаць шмат мільярдаў даляраў, якія вам патрэбныя. У гэтай сітуацыі, калі Калаўр кажа тое самае, то Калаўра падтрымаюць, таму што за ім стаяць магчымасць грошай з МВФ, а не падтрымаюць Міністэрства прамысловасці, якое кажа: дайце нам грошай, чаму вы нам ім не даеце. То бок вось МВФ ён дазволіў даць час, які быў патрэбны Нацыянальнага банку, на тое, каб прадэманстраваць тое, што такая палітыка, яна прыносіць карысць і грамадству, і эканоміцы, і прадпрыемству. Это цалкам змяніла падыходу людзей хаця б да сваіх уласных грошай. То бок это дало час, это стала каштоўнасцю, нізкая інфляцыя, зараз відавочная каштоўнасць палітычная. Вось мы маем тое, што вось абмеркаванне, тое, што вось перамовы, яны далі плёны, у тым ліку адкрытае абмеркаванне. Штука ў чым? Нацыянальны банк адкрыта гаворыць: мы будзем рабіць тое. Грамадства прачытала, думаю, што яны будуць рабіць? Бачыць, яны робяць усё, як сказалі. Значыць, это ўжо давер, это можна давяраць. Таму это вельмі істотныя рэчы. То бок тут нават не то, што ўлады ўбачылі там нейкую адмоўную рэакцыю. Я думаю, што тут якраз такі, калі глядзець на беларускае грамадства зараз, это вось уже забягаючы наперад там да кастрычніцкага форума, які ў гэтым годзе адбудзецца 5-6 лістапада, вось галоўная канферэнцыя. Адна з тэмаў — это увогуле адносіны розных груп насельніцтва Беларусі да рэформаў. То бок ці гатовыя людзі да рынкавай эканомікі, бо можна было чуць меркаванне, што як бы на рэформы можна ісці, але беларусы да іх не гатовыя. Дык вось мы зараз скончылі даследаванне, як бы мы апрацоўваем дадзеныя, хутка ўжо пачнем это прэзентаваць паціху. Дык атрымліваецца, што прарынкавая
колькасць прарынкавых беларусаў яна ў параўнанні з 2008 годам фактычна падвоілася. То бок зараз грамадства ў прынцыпе за рынок, яно ўжо вырасла з таго перыяда, калі мы хацелі там нейкіх дабротаў ад дзяржавы за так. Уже мы разумеем каштоўнасць прыватнага сектару, рынкавай эканомікі. Таму это іншае грамадства, і пытанне ў тым, што этаму грамадству прадаць рэформы нашмат лягчэй, чым таму, якое было 10 гадоў таму. Добра, вот вы сказали, что все ж таки это мы летась адмовіліся ад супрацы з МВФ. И тут вот прогучала такая фраза про вялікія грошы, якія можна адтуль узяць. На сёння якая ситуация з гэтым? Можем яшчэ ўзяць? Вы ведаеце як? Я думаю, что мы просто вымушаныя будзем аднаўляць перамовы з фондам. Чаму ёсць магчымасць такая? Таму што мы ў адрозненне, напрыклад, ад 2010 года, калі мы зрабілі праграму з фондам, але ці добрая была тая праграма. Мы зрабілі праграму, менавіта атрымалі апошні транш, і пасля этого пачалі ізноў рабіць тое самае, што рабілі да праграмы. Зараз мы не атрымалі грошай, але працягнулі тыя рэформы, на якія мы фактычна дамаўляліся з фондам. Просто трошкі ў іншым тэмпе. То бок, это значыць, што зараз мы не адвярнуліся ад свайго намеру рабіць рэформы. Мы дэманструем это, тое, што мы працягваем рабіць рэформы. Таму мы фактычна можам разлічваць на маю думку, можам разлічваць на працяг перамоваў, на аднаўленне, дакладней, перамоваў з Міжнародным валютным фондам. Зараз відавочна, што на парадку дня галоўнае пытанне, якое стаіць, это рэформа сектару дзяржаўных прадпрыемстваў, вельмі складанае пытанне, вельмі патрэбная экспертыза з усіх бакоў. Вось, то бок гатовых адказаў іх не існуе. Таму я думаю, што тут это лагічна будзе вярнуцца да перамоваў з фондам. Асабліва, калі браць да ўвагі тыя вонкавыя умовы, якіх мы знаходзімся, напрыклад, тое самае сітуацыя ў гандлі нафтай з Расіяй, падаткавы манёвр там і гэтак далей. Это ўсё даволі моцна можа паўплываць на сітуацыю з бюджэтам, а той самы Ярмаловіч адзначаў, што для нас вельмі істотна это працягваць рэфінансаванне доўгу. Ён агучваў лічбу там 75% доўга мусіць быць рэфінансаваны. Тут грошы ад Міжнароднага валютнага фонда яны былі б відавочна дарэчы. Да, вот вы апярэдзілі маё пытанне наступнае. Вот Ярмаловіч сказаў, што трэба будзе рэфінансаваць даўгі, і вот ён кажа, мы шукаем рынкі, дзе стаўкі ніжэйшыя, чтобы ўзяць там вот грошы. Але, наколькі я разумею, самыя нізкія стаўкі па крэдытах у МВФ менавіта. Тут, разумееце, МВФ, я ж кажу, што МВФ быў бы просто шыкоўным зараз, шыкоўнай крыніцай. І, мы бы атрымалі грошы на тое, што мы і так робім. Пытанне просто, разумееце, яшчэ ў чым праблема была з той праграмай. Вось уявіце сабе сітуацыю. Напрыклад, ёсць пэўныя умовы, там тэрміны, у якія мы мусім зрабіць тыя ці іншыя рэчы. І вось нейкая сітуацыя там не так складаецца, там Расія не дае грошай, ці што, і мы ў гэты момант мусім, напрыклад, пачаць рэструктурызацыю дзяржаўных прадпрыемстваў ці закрыць там некалькі там тузінаў прадпрыемстваў. Уявім сабе такую умову. І што? Фактычна мы мусім адмовіцца ад этого, таму што умова неспрыяльная. Мы адмаўляемся, МВФ нам не дае наступную траншу, адразу ж рызыкі, адразу ж стаўкі па наших там дзяржаўных аблігацыях пачынаюць расці ўверх. То бок мы трапляем у горшую сітуацыю, чым мы былі без праграмы, вось менавіта праз гэтыя жорсткія тэрміны і умовы. Канешне, там можна было б ісці на нейкія перамовы з фондам і гэтак далей, але ўсё ж таки это даволі моцнае было б звязванне рук. З аднаго боку это добра, калі ёсць поўная гатоўнасць рабіць рэформы, але калі яе поўнай няма, ты яшчэ не ўпэўнены, то это магло б ісці на шкоду, а не на карысць. Таму, але зараз я просто перашкодаў філасофскіх з боку таго, што ўрад, зараз вось урад, людзі, мы бачым, якія агучвалі думкі, там погляды, філасофскія, яны цалкам падрыхтаваныя да праграмы з МВФ. Давайте на заканчэнне коротко про тое, дзе і калі пройдуць зараз рэгіянальныя канферэнцыі. Значыць, пачынаем мы, першая канферэнцыя адбудзецца заўтра ў Гомелі, другая канферэнцыя, адпаведна, 12 ў Магілёве, 13 Віцебскі, на наступным тыдні 19 Гродна і 20 у Берасці. То бок, вось такі наш расклад. Чакаем, калі у вас ёсць магчымасць, жаданне, калі ласка, рэгіструйцеся, звяртайцеся да нашых рэгіянальных партнёраў. Усе навіны, усе праграмы мерапрыемстваў вы можаце знайсці на сайце kef.by.
то бок ласкава запрашаем. Ну а сам кастрычніцкі форум будзе на пачатку лістапада. Александр Чубрык, Зміцер Лукашук, Віталь Ругайн адказны за нашу трансляцыю ва ўсіх соцсетках, дзе ёсць Еўрарадыё, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце. У 15 гадзінаў у нас у эфіры таксама вельмі цікавая размова пра нацыянальную сімволіку і затрыманні за бел-чырвона-белы сцяг. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.